Наступны прыпынак тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Троллейбусный парк. Наступны прыпынак дыспетчерская станцыя Ангарская 4. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Прыпынак дыспетчерская станцыя Ангарская 4. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.